Поход спел номер 290.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Ходите, поклонимся Богу, уклончим перед Паном, який нас створив, бо Он – Пан Бог наш. Милые браты и сестры, приходим с владыка поддать хвалу Господу, как поклониться перед Ним. Приходим, как вызнать, что Он наш Бог и Пан, что Он владар нашего життя. Хочу вам у этой святой мши, в первую черговость, отказать на этой заклике гоны. Bo tak naprawdę rozumiem, że On pierwszy każdego z nas chce do siebie. Że to Bóg, jaki pierwszy każdego z nas czeka. Покуль my przyjdziemy, my staniemy przed Jego obliczem. Bóg zawsze wychodzi z inicjatywą do każdego z nas. I nasz ten wysiłek, jaki my czynimy, to tak naprawdę już jest tylko odkazem na Twoje Boże zaproszenie. Ja na dzisiaj Boże Słowo, w особливий sposób, хочу нам показать правду о том, что Господь есть не только с нами, когда мы приходим на Святую Мшу, ale jest w naszej codzienności, jest tak samo w naszej pracy. Będziemy świadkami, jak święty Piotr, jeszcze wtedy właśnie taki Piotr, rybak, после nocy, nie zławiwszy niczego, na słowa Jezusa Chrysta. Zdійсняється ten cudowny Panu rybak. Бог бачить усім увесь наш висілок, і не тільки тоді, коли нам все отримовується, так само Він з нами в особливий спосіб, коли ми доświadczamy, відчуваємо свою славність, коли щось не приносить пльон, ось той висілок, наше намагання. Хочемо це все скласти на цьому алтарі. Ось і те, що нам за цей тиждень отрималося, що нас порадувало, що було нашим таким почуттям щастя. Але так само складаємо на цьому алтарі ось усі ті наші тяжкості, всі наші порази, там, gdzie nam nie отрималося, там, gdzie może my sobie postanowy jakieś robili na ten tydzień, щось хотіли zrobić, ale nie. Spowiadaju się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Кому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, A na ziemi spokój, ludziom dobrej woli. Chwalим Ciebie, благословляем Ciebie, кланяемся Тебе, прославляем Ciebie, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий,
лиш права ручайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Podczas tej świętej mszy Bożej Miłosierności torczą świętej pamięci Maryju i Sigizmu prosić, a dar życia wiecznego dla ich. Молимся. Boże dobry Ojcze, chowaj zawsiody siemiu Twoich wiernych, отуляй нас своєю опекой, бо всю надію складаем на небесную ласку. Праз Пана наша Єзуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Читание книги пророка Исаии. У год смерти короля Озії я бачив Пана, який сидів на високім і узнесеним троні, а концы ягоной шаты наполняли святыню. Серафимы стояли над ним, кожны з іх меў па 6 крылаў. Яны ўсклікалі адзін да аднаго, кажучы: «Святы, святы, святы Пан магуццяў! Уся зямля поўная хвалы Яго». І захісталіся вушакі дзвярэй ад гэтага голасу, і дом напоўніўся дымам. І сказаў я: «Гора мне, бо я загінуў, таму што я чалавек з нячыстымі вуснамі, і жыву я сярод людзей з нячыстымі вуснамі, а вочы мае бачылі валадара Пана магуццяў». Тады падляцеў да мяне адзін з серафімаў, а ў руцэ яго быў распалены вугаль, які ён клешчамі ўзяў з ахвярніка. Ён дакрануўся ім да вуснаў маіх і сказаў: «Вось дакранулася гэта да вуснаў тваіх, і прыбрана беззаконне тваё ад цябе, і адкуплены грэх твой». Тады я пачуў голас Пана, які казаў: «Каго мне паслаць? Хто пойдзе дзеля нас?» І сказаў я: «Вось я, пашлі мяне». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Перед анёлами спяваю Табе, Пане. Перед анёлами спяваю Табе, Пане. Славлю Тебе всім моим серцем, бо почув Ты слово в уста моих. Перед анёлами спяваю Тебе, кланяюся перед святой Твоей святыней. Перед анёлами спяваю Тебе, Пане, и славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал, Ты почув мяне, повелишу моц моей души. Перед анёлами спяваю Тебе, Пане. Прославить Тебе, Пане, усе короли земли,
Калі пачуюць словы тваіх вуснаў, і будуць шляхі Пана апяваць, бо вялікая слава Пана. Перад анёламі спяваю Табе, Пане. Твоя правіца ратуе мяне, Пан усё зробіць за мяне. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справ рук Твоих не покидай. Перад анёламі спяваю Табе, Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Нагадую вам, брати, Євангеліє, якое я обвящав вам, і якое ви прийняли, і у яким триваєте, і праз якое так само збавитеся, коли твердо заховаєте тое слово, що я обвястив вам, коли тільки недарма поверили. Бо спочатку я передав вам тое, що і сам прийняв, что Христос помер за наши грехи поводле Писания, что Он был похованы и воскрес на третий день поводле Писания, и что з'явился Кифе, а потом 12. Після з'явився больше 500 братам одночасово, большість з яких живе догетуль, а некоторые спочили. Потім з'явився Якубу, потім усім апостолам. Пазней за усіх з'явився і мне, як недоношеному плоду. Бо я найменший з апостолів, і не варто називатися апостолом, покольки переслідував Костел Божий. Але з ласки Божої я став тим, чим єсть, і ласка Ягоная, дадена мне, не була даремною. Наадварот, я працював більше за усіх їх, да і не я, а ласка Божия, що со мною. Тому ті я, ті яны, мы так проповедуем, а вы так поверили. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ідіть за мною, каже Пан, і я зроблю вас хлопцями людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Луки. У той час натовп тіснувся на Єзуса, каб слухаць Слова Божае. А ён стаяў каля возера Генезарет. І ўбачыў ён два чаўны, якія стаялі каля возера, а рыбакі пайшлі з іх і паласкалі сеткі. Увайшоўшы ў адзін з чаўноў, які належаў Сымону, папрасіў яго крыху адплысці ад берага. Тады ён сеў і вучыў людзей з чаўна. А калі скончыў гаварыць, сказаў Сымону: «Плыві на глыбіню, а вы закіньце сеткі ваши для улову». Сымон сказаў яму адказ: «Настаўнік, мы працавалі усю ноч і нічога не злавілі, але на твоё слово закінуў сеткі».
Zrobiwszy tak, яны зловили великое множество рыбы, аж почали рваться ихние сетки. И кивали супольникам, якія были у другим чаўне, каб пришли да помагчы им. Тыя пришли и наполнили ободва чаўны, так, что яны почали тонуть. Калі гэта убачыў Сымон Пётр, припав до коленів Єзуса і сказав: «Отойди мені, Пане, бо я чоловік грешний». Бо за улову риби, яку зловили, велике здивлення хапило його, і усіх, хто був з ними, а так само Якуба і Яна, синов Зебедея, які були супольниками Симона. Тоді сказав Єзус Симону: «Не бойся, адгэтуль будеш ловить людей». А калі выцягнули човны на берег, покинули усё и пошли за им. Это слово Пана. Umiłowane Chryście, braty i siostry, na katechezie siostry zadali zadanie dzieciom namalować aniołów. No i każdy malował jak potrafić. No i Magdan namalował anioła z 4 krylami. A все dzieci z 2. No i siostra tak pytается: Богдан, а где ты видел анioła z 4 крылами? А он отказывал: сестра, где вы видели анioła z 2 крылами? Kiedy сегодня мы бачим в визию пророка Исаии, aniołów сколько было крылов у него, кто добре чув? 6, добре чули, молодцы. Сегодня это видение aniołów 6 крылами, ale сегодня не про aniołów хочу разговаривать с вами, так разважать, але про то, что эти anioły говорят. Говорять слова, які добре нам знані, які ми повторяємо: «Святий, святий, святий, Пан могутя, уся земля повна хвали Його». Святий, святий, святий. Коли ці слова відносяться на Бога. Святий, Бог святий, Кадош. Для нас слово «святость» może być różne jakieś znaczenie i takie odczuwanie. I думаю, kiedy говорим, że my tak samo mamy być świętymi, i znowu różne jakie powinno tego rozumienie. Ale Kadosz to świętość polega na tym, że to ktoś wyluczony, tak jakby oderwany, czy niezluczony z czymś, odosobniony. I u гэтым святасць Бога, які стварае гэты свет, але ён не з гэтага свету. Ён асобна ад гэтага свету. Бог здзейсняе ўсё, але ёсць як бы над гэтым усім. Святасць велічы ягоная. Але паглядзіце, што на гэтым мы не затрымоўваемся. Бо чуем з вуснаў Езуса Хрыста, які кажа, што будьце дасканалымі, будьце святымі, як Бог ваш Отец Небесны. Што святасць гэта тое, да чаго мы пакліканы. Ведаеце, калі першыя хрысціяне жылі ў гэтым свеце, дакладна, то апісваючы іх тагачасныя гісторыкі, тыя, якія вялі кронікі, то пісалі за здзіўленнем, што, кажа, паявілася, можа, секты называлі гэта, якаясьці група, называйце іх хрысціянамі. І ведаеце, іх пераследуюць, а яны не адказваюць. Іх ненавідзяць, а яны любяць. Іх б'юць, а яны благаславяць. Яны чыняць добро. І было вялікае здзіўленне, што гэта такое? Бо гэта не пасавала да тагачаснага гэтага свету. Што ўсё тое, як жылі гэтыя людзі, вельмі моцна здзіўляла. У дзеях апосталаў мы бачым, jak święty Luka, jaki pisze, nazywa albo zwracaється do pierwszych chrześcijanów świętyje. I
так часто мы бачим гэта ў новым запавеце. Вось хрысціянин гэта той, які жывучы ў свеце, мае быць іншым, чым гэты свет. Мае быць так, што вось такое здзіўленне, што гэта за людзі такія. Якісьці не пасуюць, да, вось гэта таго, як жыве гэты свет, як ён існуе, як ён дзейнічае, да чаго імкнецца, што ставіць як вось найважнейшае ў сваім жыцці. Калі такімі мы маем быць, і калі мы называем сябе хрысціянамі, людзьмі веруючымі, католікамі, чи сапраўды вось так ёсць, што мы вылучаныя, што мы жывем в гэтым свеце, канешне, працуем, але што мы вось гэты свет аднаўляем. Вось на першых хрысціянаў вось такое было параўнанне, што яны як душа ў целе. І гэты свет як цела, якое супраціўляецца душы, бо цела імкнецца, і так чытаем у Святым Пісанні, што цела імкнецца да чагосьці іншага, чым душа. Яны таксама ў якімсьці такім супраціўленні. І па першых хрысціянах гаварылі, што яны як душа ў гэтым свеце. І гэты свет супраціўляецца гэтай душы, не разумее, не хоча, не прынимае. Аднак гэтая душа надае смак і жыццё. Гэта такое наше пакліканне ўсіх, каб у гэтым свеце быць тым, хто ажыўляе, тым, хто надае смак, тым, хто папросту вяртае да праўдзівага жыцця ў еднасці з Богам. На сённяшняе гэта чытанне Евангелія добра нам знанае, і не раз мы ўжо чулі, напэўна, вось, і самі чыталі, можа, каментарі якісь, і казанні, напэўна, ўжо з гэтага месца. За кожным разам звяртаемся вось да гэтага слова, прычым асаблівы спосаб можа падкрэсліць штосьці, што асаблівы спосаб сёння прамаўляе да нас. Сёння гэта асаблівы спосаб, вось, гледзячы, чытаючы гэтыя словы, звяртаецца ўвагу вось на гэты момант менавіта вось гэтага слова Божага. Паглядзіце, натоўп ціснуўся да Езуса, каб што? Каб слухаць Божае Слово. Натоўп ідзе да Езуса, каб слухаць. Пазней вось ён навучае, зноў жа кіруе слова, прыслухоўваецца. Пазней зноў жа бачым гэта слово, якое кіруе да Пятра. Адплыві на глыбіню. І зноў жа вось гэта слово, якое Бог кіруе, Езус Христос кіруе, закіньце сеткі. І здаецца цуд. Слово, як ж воно важне і патрэбне. І зноў жа вось гэта слово, якое нас захоча, якое нас падтрымлівае, якое паказвае, і слово, якое ў асаблівы спосаб нас напаўняе. Псальм 119 гаворыць аб тым, што вось гэтае слово з'яўляецца такім светачам для маіх ног і такім святлом на маіх сцежках. Слово, якое з'яўляецца светачам, якое асвячае, якое паказвае, якое дае такое разуменне, куды ісці, што рабіць. І калі вось гэта слово, якое сёння да нас Бог кожнага з нас кіруе. І варта, думаю, збрацца вось на гэта, насколькі я ізноў жа шукаю гэтае слово, наколькі гэта слово для мяне важнае, колькі кожны дзень я з ім сустракаюся. І да гэтага мы вяртаемся нястомна, але таму, што гэта фундамент нашага жыцця. Бо хрысціянин гэта не толькі той, які моліцца, які спавядаецца, які прыходзіць на святую мшу. Ужо прыйшоўшы на мшу, то мы са словом сустракаемся. Але хрысціянин гэта той, які сапраўды шукае гэтае слово. Бо ў гэтым слове сам Бог да нас гаворыць. Но паглядзіце, як мы можам до конца вось ведаць, куды ісці. Ну добра, хтосьці нам падкажа. Той, хто таксама адчытовы, адчувае гэта, разумее гэта слово, хто са словом жыве. Але ж мы не павінны залежаць ад кагосьці. Бо это не значыць, што калі хтосьці зусім не чытае Божае Слово, зусім не туды прыйдзе. Напэўна, прыйдзе, бо як то шукае, але паглядзіце, навошта нам яшчэ хтосьці ў разуменні такім, калі сам Бог хоча да нас прамаўляць. І сапраўды вось гэта чытанне слова, гэта услухоўванне тое, што мне сёння Бог гаворыць, сёння, назаўтра, у гэтым бліжэйшым часе. Можа, канешне, не кожны дзень мы для сябе адкрыем вось такое святло,
і певне розуміння. Але коли будемо щодня читати, то напевно зрозуміємо, що Бог від нас хоче, до чого нас захочує. Хай є різні техніки читання Божого Слова. И часами, як мы уже почуем про разные, то там уже по-моему не хочется быть. Где мы будем этим заниматься, тем мы знайдем часом. И есть вельми просте, на самые простейшие, хіба простейшего вже не знайдем. Просто читаю, можем сказать, повторяю и говорю. Ось когда читаю, когда я беру, это Слово Божие. И когда прихожу, ось що з ним не дотикаю в тим слові. А підходжу до того читання і знову ж не просто як де книжки якоїсь, але як заводи, як той, да Бог до мене звертається. Я хочу його почути усім своїм серцем, всім собою. І коли щось кране моє серце, напевно так станеться. Якийсь сказ, якось слова. Затримайтеся над тим словом. І ще раз повторите, прочитайте. Може навіть навчитися на пам'ять його. Воно буде коротеньке. Хай воно до вас промовляє. А пізніше поглядите, що ваше серце покаже, що відказати Богу. Як помолитися. Чи може подякувати сьогодні. Може щось треба було перепросити, бо це слово мені відкрило в ответ. Може щось просимо, бо відаємо, що цього у нас нема. Не маю такої віри, не маю такої надії, не маю такої любові. Тому прошу Боже, одари мене, дай мені ось эту моц, дай мені эту здольність. Це слово, яке освячає, яке промовляє. І кожен з нас має наповнятися тим словом. Поверьте, що це 15 хвилин, навіть. Коли є час, можна і більше, звісно, але навіть 15 хвилин, і вернетеся до вашої щоденності, до обов'язків праці, ви вже будете інші, бо вже будете узмоцнені і освячені цим словом, яке має емоції, яке справді чинить цуди. І поглядите, сьогодні ми з'являємося ось свідками цього цуду. Поглядите, що одразу Єсус говорить до натовпу. І, як ми читаємо, а коли скончив говорити, сказав Петру. Хай Бог звертається до кожного з нас, особисто. Поглядите, ми читаємо те саме слово, кожен візьме в руку і те саме Євангеліє прочитає. І 100%, що кожен з нас знайде своє. То, що мені Бог говорить. Так, як сьогодні ось читаємо, що Бог сказав Симону, випливи на глибиню, пливи на глибиню, а пізніше закінчи сітки. Коли часами ось, чоловік має таке питання, і не раз ось в розмові виникає. Щось не ведаю, до чого Бог мене кличе, ось яке моє покликання. І завжди, коли говорка йде про це, то є таке відчування, розуміння, що покликання це розуміє, ось до життя може служанського, монашського, святарського, і ще якогось, ось покликання щось велике. Але сьогодні, ось читаючи це Євангеліє, показується вельми важний такий момент. Перед тим, як Єсус покликав Петра до того, як він став його учнем, апостолом, то Єсус кличе його до відносин з ним. Це перше покликання. Ось поглядите, Єсус звертається особисто до Петра. І він на цей заклик, на це слово йому відказує. Пане, нічого ми не зловили, але на Твоє слово закинемо сітки. Поглядите, Бог звертається, і Петр відказує. І ось це перше наше покликання, чудовне і всіх неповторне, але однаково для кожного з нас, розуміє таким, бо перше покликання – це до відносин з Богом. А вже з цього покликання, коли я буду близько Бога, коли я його буду чути, коли я буду розуміти, любити його, познавати його, то 100% я так само відкрию, до чого мені Бог далі кличе. Що з'являється ось тим моїм покликанням чи тим шляхом, який має привести мене до збавлення. Але все починається ось з цього, з моєї зустрічі з Богом, з того слова, яке я чую, яким наповняюся, яке до мене промовляє, яке я захочу мені дійничати, робити крок наперед, робити те, що по-людськи здається непотрібним або глупством для цього світу. Але на Слово Твоє, Пане, я це вчиню. На Слово Твоє, Пане, я пойду за це. Я буду послухняний. Коли
Гэта наша першае пакліканне, кожнага з нас. Да вось гэтай сустрэчы з Христом, які да кожнага з нас прамаўляе ў сваім слове, які хоча нас напаўніць гэтым светам, святлом на нашу штодзённасць. Яны і адказ гэта Пятра. Глядзіце, вось далейшыя гэтыя крокі, калі Пётр ужо сустрэўся з Христом, калі пазнаў яго, яшчэ не да канца, канешне, ўсё гэта яшчэ ў яго будзе, але ўжо цяпер ён спазнаў вялікую моц гэтага Божага Слова. Калі стаў паслухмяным Езусу Христу, то злавіўшы такую вялікую мноства рыб, не ведаю, можа гэта самы большы палой у ягоным жыцці быў. Ну, бо сколько там можна было злавіць в гэтай сеткі. А тут злавілі столькі, што трэба другую лодку яшчэ было. Аж усе пачыналі тануць. Ты не думаеш, што ён столькі яшчэ калісьці там быў злавіўшы. І не гледзячы на гэта ўсё, што Пётр робіць, пакідае гэта ўсё, ідзе за Езусам. Глядзіце, нават самае вялікае дасягненне так направда не мае вялікага значэння ў аднесенні як сам Бог. Некае тое, што ў нас якісьці вось штосьці ў нас бы такое надзвычайнае, цудоўнае, радаснае не зрабілася. То так направда гэта нічога не мае настолькі вялікага значэння, як сам Христос, які кожнага з нас кліча. Пётр гэта вось адкрывае, пакідае ўсё. Пакідае вось гэтыя лодкі, гэтыя рыбы, тое, што мог здабыць, дзякуючы прадаўшы гэтыя рыбы. Усё пакідае, ідзе за Езусам. Яна вера, в якімся сэнсе таксама вядзе нас да таго, што мы не толькі умеем пакінуць зло, грэх, слабасць, бо ў першую чаргу, канешне, маем чыніць, так, каб паяднацца з Богам. А вера і адносіны з Богам вядуць нас да таго, што мы навучымся пакідаць нават тое, што па-людскі добрае, каб выбіраць тое, што яшчэ лепшае, тое, што яшчэ і найважнейшае, тое, што прывядзе мне яшчэ да большай гэтай еднасці з Богам, дзе будзе моя паслухмянасць Богу, дзе вось будзе спаўненне ягонай волі. Да такой веры Бог кожнага з нас хоча, запрашае. Але гэта вера нараджаецца са слуханнем Божага Слова. Яны таму цягаем аб гэта Слова, напаўняемся ім. Трэба дзесьці высілак. Само лёгка не дасться, напэўна, бо на раз чи два нам атрымаецца, то на трэці нам ўжо не будзе хацецца, але варта да гэтага імкнуцца. Бо гэта тое, што дазволіць нам сапраўды асвяціць сваё жыццё не проста сваім розумам, але гэтай мудрасцю Божай, якая будзе весці нас да жыцця вечнага і да святасці. Амин. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башенного и небашенного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Единородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого усё сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в единый святый католический апостольский костел, вызнаю единый хрост для отпущения грехов и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. До найсвятейшего Бога, Пана Могуття,
Взнесем наши покорные просьбы. Молимся за святы касцёл, пабудаваны на падмурку апостолаў, каб ён быў верны іх навуцы. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за пакліканых да святарства і манаскага жыцця, каб яны не баяліся выконваць усё тое, што ім кажа Пан. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за сем'і нашай краіны, каб яны з любоўю прымалі кожнае зачатае жыццё. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за памерлых, каб сам Бог ачысціў іх ад грахоў і правін і прыняў у сваю хвалу. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за нашу еўхарыстычную супольнасць, каб мы непахісна верылі ў прысутнасць сярод нас з мёртвых паўсталага Пана. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, способ Божьей милосердности, доручаем Святой памяти Марии и Сигизмунд на вечный odpoczynek. Дай им, Пане. A svetlo wieczne niechaj im świecić. Niechaj odpoczywają w spokoju wiecznym Amen. i wszystkich naszych intencjach, z jakimi się nie przychodzimy na tę Eucharystię. Ciebie prosим. Wysłuchaj nas, Panie. Всемогутный Боже, дякую Тебе за объявление Твоей любовью в Иисусе Христе и просим, прими наши молитвы прославления. Прас Христа, Пана нашего. Стил номер 327. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу, як вяру прийняв Бог, Отец Всемогутний. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na prosławienie i chwałę imienia swojego, a tak samo na korzyść nam i wszemu Kościołu Świętemu. Пане наш Боже, Ты створив хліб і віно,
каб яны падтрымлівалі наше зямное жыццё. Учені, каб яны сталі для нас сакраментам, які дае жыццё вечнае. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану, Богу нашому. Правды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызволіў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хвалі Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого Ты ўсё оживляеш і свячаеш, і неспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імі Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорна молим Тебе, Пане. Асвяці моцою Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i podzięku Tobie składający błogosławił i podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzcie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и шагаем Твоего прися в хвале.
Panie, wspominaючи збавшую муку Твоего Сына, а так само цудовное воскресение небо в шесть, и чекаючого другого Христя, сподяку и складаем Тебе эту живую и святую хвяру. Зглянь, просим на дар Твоего Костела, и прими его яка хвяру, якой Ты пожадал бути милостивленным. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, наперс на Святейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми, раз заступництва яких мы сподеемся на Твою неоступную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта вяра наша хвальная, принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкаво умоцовать веру и любовью Костел Твой, який перегримує на землі. Заслугой Твоим папам нашим Францишком, біскупам нашим Юзефом, з усіми біскупами, всім духовенством і всім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто у ласцы Твоей душой с гэтага свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть, каб разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одобряє свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутне, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил наш Пан Иисус Христос. Который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого. Ласкаво упокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чекали исполнения несчастливой надеи прийти избавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить их супокоем и едность. Ки живеш и владаєш на віки вічні. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Змилуйся над
baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu. Szczęśliwe paklikne na wieczeru Jehova. Panie, ja nie warty, tak Ty wejшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Niechaj sławić Pana za miłosierność Jego, no i za cudy Jego dla synów człowieczych, bo On natalił zasmiaglую душу, a душу голодную наполни добром. Спів номер 24. Боже, полюбив нас.
костёла, Бога безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Пел номер 29. Молимся. Милосердний Боже, Ти дозволяєш нам споживать один хлеб евхаристичный и пить за одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам жить так, как мы, з'єднані у Христе, с радостью служили справе збавления свету. Праз Христа Пана нашего.
незвичайную неделю. Дорогие парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за спільну молитву, за складене ахвяровання, за всіляку оказану допомогу і служення. Дякуємо так само за ахвяровання, складене на будову нашого костюла. Нехай вас добро Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тыдні у літургіі касцёла у панядзелак 10-го мы вспоминаем святую схоластыку Панну. 11-го ўторак успамін на свяцейшай Панны Марыі з Люрда. Это Міжнародны дзень хворых. Захвочваем і запрашаем да малітвы інтэнцыі хворых. Пасля кожнай святой мшы будзе магчымасць прыняць сакрамент намашчэння хворых. У чацвер 14-го свята святого Кирилла Мніха і Метода, біскупа апікунов Європи. Не кожного второк у капліці відбувається набаженство про заступницю святого Антонія Падуанського. Інтенції на складкову святую мшу можна записати у відповідну шитку, а у кожну середу запрошаємо на молитву до святого Юзефа, особливо за наших ахвяrodавців і доброчинців. Сужэнствы, якія жадаюць паглыбіць сваю любоў і ўзаемапаразуменне, перажыць нешта незвычайнае, таксама тыя сужэнствы, якія маюць часовыя цяжкасці ў сваіх адносінах, сардэчна запрашаем прыняць удзел у сужэнскіх рэкалекцыях, якія правядуць рух сужэнскія сустрэчы. Адбудуцца яны 7 па 9 сакавіка ў цэнтры Карытас у вёсцы Ляскоўка каля Бараўлян. Каб больш даведацца пра рэкалекцыі, запісацца на іх, глядзіце інфармацыю на плакаце на ўваходзе ў касцёл. Айцы Мар'яне запрашаюць на аўтобусную пілігрымку Мінск-Росіца, якая адбудзецца 15 лютага бягучага года. Усе падрабязнасці таксама на дошцы аб'яваў. Усім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні здароўя, спакою ў вашых сэрцах і ў вашых сем'ях, а таксама шматлікіх Божых ласкаў і апекі Маці Надзеі. На гэты сённяшні дзень прыміце дар Божага благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас богодушнують по свете. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молись за нас. Пел номер 75.